Добрый Бог не покинул вас, бо заставил вам своих сябров. Кожный из нас праз усё жыццё людям шчыра служыць гатоў. Серця сваё, можа кліча Бог цябе пазнае. Калі так, то ідзі за ім і ніколі не пакідай. А можа, і цябе кліча Бог. Можа, і ты адчуваеш заклік ахвяраваць сваё жыццё, каб служыць Богу і людзям. Ахвотна адкажы, бо ў нашай краіне жніво сапраўды вялікае, а работнікаў мала. Не бойся, Божая ласка будзе заўсёды з табой. Новые свята, мой первенец. Ну-ка громко. Все може королю, крестить и поховать, и Ежу прославлять. Но як ты не крути, а сам бы я не смог, коли б не допомог всемогутный Бог, коли б не допомог всемогутный Бог. Браво, цензур! Запускаем. Похвалений Ісус Христос. Навіки вічні. Амінь. У першу чергу жадаем повіншувати вас з вашими святарськими посвяченнями от канала sdb.b News і задати вам коротеньке питання. Що ви зараз відчуваєте? Што цяпер адчуваю? Ну, па-першае, гэта вельмі вялікая радасць, бо гэтая ласка, атрыманая ад Пана Бога, яна прыходзіць задарма. Пан Бог
не чакае нейкай адплаты, але чакае толькі вернасці. Таму менавіта гэтая радасць быць тым, каго выбраў пан Бог да гэтага служэння, гэта вельмі вялікая адказнасць таксама, і таму гэтая радасць мяне перапаўняе. А іншая рэч, гэта менавіта тая самая адказнасць быць сапраўдным святаром і несці гэтую ласку Божую да ўсіх людзей, якіх спаткаю на сваім жыцці, забываючы пра самого сябе. І таму прашу таксама і вас, і ўсіх аб малітве, каб менавіта мог быць святым святаром, каб мог бачыць больш Пана Бога і іншых, чым самого сябе. І мець гэтую радасць, гэтага святарства праз усё жыццё і несці яе тым, хто чакае. Дякую. Яшчэ раз віншуем вас. Дзякую вялікі. всіх людей. Свята, свята. Зазирни в серця свої.